Людмілу, Андрэя, Сяргея, Галіну, Генадзя, Таццяну, памілуй і ўратуй іх, Госпадзе. Упакой, Госпадзе, душу заўжды памятнай Галіны і прымі яе ў Тваё нябеснае валадарства. Амінь. Сяргей, я пачынаю? Да, давай. Слава Вышней Богу и мир, честь и благоволение. Слава Вышней Богу и мир, честь и благоволение. Господи, снимай отверзи, что от хвалу Твою. Аминь. Усё, мы пачынаем, дзе Оля? Ага. Зараз, секундачку. Усё, можна. Дабраславённа валадарства Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды на векі вякоў. У міры Госпаду памолімся. За мір, звышэнне, збаўленне душ нашых Госпаду памолімся. За мір ва ўсім свеце, трываласць святых Божых цэркваў, з'яднанне ўсіх Госпаду памолімся. За святы храм гэты, за тых, хто з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзіць у яго, Госпаду памолімся. За набожных хрысціян Госпаду памолімся. За вялікага гаспадара нашага, найсвяцейшага ўсесветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, за шаноўных прасвітараў у Хрысце дыяканства, за ўвесь клір і народ Госпаду памолімся. За набожны народ наш Госпаду памолімся. За горад гэты, за Літву і нашу Беларусь, за ўсе гарады і краіны і за тых, хто з вераю жывуць у іх, Госпаду памолімся. За спрыяльнае надвор'е, за багаты ўраджай зямных пладоў і за часы мірныя Госпаду памолімся. За тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і за збаўленне іх Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, пакут, нядолі і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Усе святую, беззаганную, найдабраславеннейшую валадарку нашу, Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю, з усімі святымі памянуўшы самі сябе адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа наш, Твая ўлада недасяжная, слава неспасціжная, міласць невымерная, чалавекалюбства невымоўнае. Ты, уладару, па міласэрнасці сваёй спаглянь на нас і на святы храм гэты, і ствары з намі, і тымі, хто разам з намі моліцца, багатую сваю міласць і спагаду. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Уся зямля, сонца веснік імя Яго, дайце хвалу велічы Яго. Молитвами Богородицы Збавца, уратуй нас. Госпаду, які вільны твор яе, молитвами Богородицы Збавца, уратуй нас. Молится Табе і пяе Табе, не славить імя Тваё Усявышні, молитвами Богородицы Збавца, уратуй нас. Снова и снова в мире Господу помолимся. Поддержи, спаси, помилуй и сохрани нас, Боже, Твоею благодатью. Всесвятую, непорочную, преблагословенную, славную Владычицу нашу, Богородицу и Вечнодеву Марию, со всеми святыми помянув самих себя и друг друга, и всю жизнь нашу Христу Богу предадим. Господи Боже наш, спаси народ Твой, благослови наследие Твое, в полноте церковь Твою сохрани, освяти любящих красу дома Твоего и в воздаяние прослави их своей божественной силой, и не оставь нас, надеющихся на Тебя, ибо Твоя власть и Твои царствие, и сила, и слава Отца и Сына и Святого Духа, ныне и всегда и во веки веков. Слави до нас и да благослови нас. И на молитве Твоего измилуйся над нами. Уратуй нас, Сыне Божий, нас померлых спяваем Табе. Аллилуйя. Как мы могли познать на земле шлях Твой, всяко людей избавление Твое, уратуй нас, Сыне Божий, что воскрес померлых спяваем Табе. Аллилуйя. Хай славят Тебе, Боже, все народы, хай славят Тебе все люди, уратуй нас, Сыне Божий, что воскрес померлых спяваем Табе. Аллилуйя. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и теперь и завсёды, и на веки веков. Аминь. Одинородный Сыне и Слово Бога смиренный Ты милосердный нашу рахунку, принять тело Святой Богородицы и Вечнодевы Марии, не изменившийся стал человеком, ты был крышеван Христе Божией смертью смерть подоптал, и Единицу Святой Троицы, равной славою с Отцом и Святым Духом, ратуй нас, ратуй нас. Зноў і зноў міры Госпаду памолімся. Господи, помилуй. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Пресвятую, беззаганную, найдобрословеннейшую Уладарку нашу, Богородицу и Вечнодеву Марию, з усімі святымі помянувши самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Христу Богу аддамо. Госпадзе, Ты даў нам гэтыя супольныя і згодныя малітвы і паабяцаў выканаць, калі двое ці трое моляцца ў згодзе дзеля імя Твайго. Ты і цяпер выканай просьбы нас, дзяцей Тваіх, якія на карысць для нас. У гэтым веку кіруючы нас да спазнання Тваёй ісціны, а ў будучым даючы жыццё вечнае. Бо Ты добры і чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Аминь. Придите, будем радостно славить Господа, будем петь Богу, Збавителю нашему. Уратуй нас, Сыне Божий, что воскрес помилуй, Спяваем Табе, Аллилуйя. Станем з удзячнасцю перад абліччам Ягоным, песнямі славім Яго. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе, Аллилуйя. Гасподзь Бог вялікі, і ўладар магутны над усёй зямлёй. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе, Аллилуйя. У руках Ягоных усе канцы зямлі, і вышыні гор належаць Яму. Уратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе, Аллилуйя. Уладару, Госпадзе Божа наш, які заснаваў на нябёсах чыны і воінствы анёлаў і арханёлаў для служэння Тваёй славе. Зрабі, каб з гэтым уваходам нашым уваход святых анёлаў адбыўся, каб яны разам з намі служылі і славілі Тваю добрасць. Бо належыць Табе ўсякая слава, пашана і пакланенне Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Амінь. Мудрасць, станьце прама. Прыйдзіце, памолімся і прыпадзем. Да Хрыста. Ратуй нас, Сыне Божы, што ўваскрос памерлых, спяваем Табе. Тваёй. Марыя шукала ўсячыстае цела Тваё, Ты паломіў пекла, застаўшыся некранутым ім, выйшаў сустрэць дзеву свету жыццё. Госпадзе, што ўваскрос з мёртвых, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер, і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Зямлі пінская кароста, кветка віленская, літоўская, руская, княства аздоба, царквы праваслаўнай заступнік, пастыр добры, настаўнік інакаў і народа суцяшальнік, прападобны вызнаўца вярнасці, малі Хрыста Бога, каб збавіцца душам нашым. Госпаду памолімся. Госпаду памолімся. Госпадзе, памілуй. Божа святы, Ты між святых спачываеш, Цябе трысвятым голасам серафімы апяваюць і херувімы ўсхваляюць. Табе ўсе нябесныя сілы пакланяюцца, Ты прывёў усё з нябыту ў быццё, Ты стварыў чалавека на вобраз свой і падабенства сваё, і ўсімі сваімі дарамі яго аздобіў. Тым, хто просіць, Ты даеш мудрасць і розум і не зважаеш на грахі, але пакаянне прызначыў на збаўленне. Ты нас, упакораных Тваіх слуг, зрабіў годнымі ў гадзіну гэтую стаяць перад славай святога Твайго ахвярніка і належнае пакланенне і ўсхваленне прыносіць. Сам, уладару, прымі і ад нас грэшных вуснаў трысвяты спеў, і наведай нас у добрасці Тваёй, выбач нам усякую правіну свядомую ці несвядомую, асвяці нашы душы і целы і дай нам у пабожнасці служыць Табе ва ўсе дні жыцця нашага. Малітвамі Святой Багародзіцы ўсіх святых, якія спрадвеку Табе дагадзілі. Бо святы Ты, Божа наш, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Святы Божа, ты моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, ты моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Святы Божа, ты моцны, несмяротны, змілуйся над намі. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на векі вякоў. Святы моцны, Святы змілуйся над намі. Памілуй, памілуй. А как правильно? А как правильно? Без разницы. Святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Святы Божа, святы моцны, святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Святы несмяротны, памілуй, памілуй нас. У тебя есть прокинь? Ну, а ты хочешь прочитать? Не, просто я наоборот не. Смяротны, памілуй, памілуй нас. Міласлівымі, мір усім. Прамудрасць, пракімен, тон шосты. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і благаславі спадчыну Тваю. Да Цябе, Госпадзе, я буду усклікаць, Божа мой, не маўчы ў адказ мне. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Уратуй, Госпадзе, людзей Тваіх. Мудрасць да Ефесянаў, пасланне святога апостала Паўла, чытанне, будзем уважлівымі. Браты і сёстры, Бог, багаты міласцю, па вялікай любові сваёй, якою Ён нас узлюбіў, і нас, мёртвых за злачынстваў, ажывіў разам з Хрыстом, ласкаю вы спасёныя. І ўваскрасіў з Ім і пасадзіў на нябёсах у Хрысце Ісусе, каб явіць у наступных вяках надзвычайнае багацце ласкі сваёй, добрасцю да нас у Хрысце Ісусе. Бо ласкаю вы спасёныя праз веру, і гэта не ад вас, гэта дар Божы, не за справы, каб ніхто не хваліўся. Алілуя, алілуя, алілуя. Той, хто жыве з дапамогаю Усявышняга пад покрывам Бога Нябеснага, знаходзіцца будзе. Ён скажа Госпаду: Ты заступнік мой і прытулак мой, Бог мой, на якога я спадзяюся. Алілуя. Запалі ў сэрцах нашых, чалавекалюбны Уладару, незгасальнае святло Твайго богапазнання і вочы розуму нашага адкрый да разумення Твайго евангельскага дабравесця. Укладзі ў нас таксама страх да Тваіх запаведзяў, каб мы ўсе пажады плоці растаптаўшы, духоўнае жыццё праводзілі, а таксама імкнуліся да ўсяго і рабілі ўсё, што Табе даспадобы. Бо Ты святленне душы ў целу нашых, Хрысце Божа, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом, усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Мудрасць, станьце прама, выслухаем святое Евангелле. Мір усім. І духу Твайму. Паводле Яна святога Евангелля чытанне. Слава Табе, Госпадзе, слава Табе. Будзем уважлівымі. У той час стаяў Ян і двое з вучняў яго, і, убачыўшы Ісуса, які ішоў, ён сказаў: «Вось Агнец Божы». І пачулі абодва вучні, як ён гэта сказаў, і пашлі за Ісусам. Ісус жа, абярнуўшыся і убачыўшы, што яны ідуць за ім, кажа ім: «Чаго вы шукаеце?» Яны сказалі яму: «Раві, дзе ты жывеш?» Ён адказвае ім: «Ідзіце і ўбачыце». Яны пайшлі і ўбачылі, дзе ён жыве, і прыбылі ў яго дзень той. Было ж каля 10-й гадзіны. Адзін з дваіх, што пачулі ад Яна пра Ісуса і пашлі за ім, быў Андрэй, брат Сімана Пятра. Ён першы знаходзіць брата свайго Сімана і кажа яму: «Мы знайшлі Месію», і прывёў яго да Ісуса. Глянуўшы на яго, Ісус сказаў: «Ты Сіман, сын Іоны, ты будзеш звацца Кіфа». На другі дзень захацеў ён ісці ў Галілею і знаходзіць Філіпа і кажа яму: «Ідзі за мною». Філіп жа быў з Віфсаіды, з горада Андрэя і Пятра. Знаходзіць Філіп Нафанаіла і кажа яму: «Мы знайшлі таго, пра каго пісалі Майсей у законе і прарокі, Ісуса, сына Іосіфава з Назарэта». І сказаў яму Нафанаіл: «Ці можа з Назарэта быць што добрае?» Філіп жа адказвае яму: «Ідзі і сам паглядзі». Убачыў Ісус Нафанаіла, які ішоў да яго, і кажа пра яго: «Вось сапраўды ізраільцянін, у якім няма крывадушнасці». Кажа яму Нафанаіл: «Адкуль ты мяне ведаеш?» У адказ Ісус сказаў яму: «Перш чым паклікаў цябе Філіп, калі ты быў пад смакоўніцаю, я бачыў цябе». Нафанаіл адказаў яму: «Раві, ты Сын Божы, ты Цар Ізраілеў». У адказ Ісус сказаў яму: «Ты верыш, бо я сказаў табе, што я бачыў цябе пад смакоўніцаю. Убачыш большае за гэтага». І кажа яму: «Праўду, праўду кажу вам, з гэтага часу убачыце неба раскрытае і анёлаў Божых, што ўзыходзяць і сыходзяць да Сына Чалавечага». Слава Табе, Не спатрэбіцца. Госпадзе, слава Табе. У імя Айца і Сына і Святога Духа. Евангелле, якое мы з вамі зараз слухалі, гэта было Евангелле менавіта вось пра першую сустрэчу Ісуса Хрыста з некаторымі яго вучнямі і пра першае іх пакліканне. І ну, гэта вось набор маленькіх гісторый жыццёвых. Хтосьці сам да Ісуса прыйшоў, кагосьці трэба было паклікаць, кагосьці прывялі сябры, камусьці трэба было пасумнявацца і пазадаваць пытанні. І, ну, вось у кожнага свая маленькая гісторыя. Больш за тое, важна памятаваць, што гэта толькі першае пакліканне, таму што вось далей на працягу ўсяго Евангелія яшчэ шмат і шмат разоў вось яны вярталіся быццам у гэту самую кропку, і зноў Ісус зваў за сабой сваіх вучняў. Ну, вось, напрыклад, калі вучні сумняваліся ў ім, калі вучні адракаліся ад яго, калі вучні задавалі яму розныя пытанні і рабілі яму вось маленькія выпрабаванні, пытаючыся, а ці на самой справе ён той самы Ісус Хрыстос. Але самае галоўнае вось кожны раз, і зараз, і пасля кожнага з пакліканняў, гэта былі вось гэтыя словы, што вось кажу вам, з гэтага часу убачыце неба раскрытае і анёлаў Божых, што ўзыходзіць і сыходзіць да Сына Чалавечага. І мне падаецца, што гэта самае главное, што ёсць у нас вось у нашай веры. Бо, ну, вось па вялікаму рахунку, вось чым мы адрозніваемся ад гэтых апосталаў? Нічым, мы тыя самыя людзі. І у кожнага з нас вось таксама такая самая гісторыя. Хтосьці да Господа прыйшоў, ну, таму што ён проста яго паклікалі, вось ён адчуў у сабе і прыйшоў. Камусьці трэба вось папятляць і пасумнявацца і пазадаваць ой, гэта, калі што, мой шлях. Пазадаваць розныя пытанні і адыходзіць ад Господа, і прыходзіць да яго, і зноў адыходзіць, штосьці шукаць, і вось да, гэта вось пра мяне гісторыя. Кагосьці прывялі сябры, ён тут зараз знаходзіцца і думае: «А што я тут раблю? Ну окей, вось сябры, круто, да, давайте разам з вами патусуемся». Але ж самае галоўнае, што шлях кожнага з нас, ён унікальны і ён паважальны. Таму давайте будзем паважаць адзін аднаго, паважаць шлях кожнага з нас і паважаць веру кожнага з нас. Таму што Господь прымае кожнага і кожнаму з нас абяцае сваё будучае валадарства. Амінь. Скажам усе ад усяе душы, ад усяго разумення нашага, скажам. Госпадзе, усеўладны Божа айцоў нашых, молімся Табе, выслухай і памілуй. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай і памілуй. Таксама молімся за сусветнага патрыярха Варфаламея, за супольнасць нашу, прасвітараў, дыяканаў, манахаў, за ўсіх у Хрысце братоў і сясцёр нашых. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за міласць, жыццё, мір, здароўе, збаўленне, Божае наведанне, прабачэнне, адпушчэнне грахоў дзяцей Тваіх, Андрэя, Яны і ўсіх братоў і сясцёр супольнасці нашыя. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Таксама молімся за ўсіх несправядліва зняволеных братоў і сясцёр нашых і за іх найхутчэйшае вызваленне, скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўсіх, хто вымушана пакінуў свае дамы і радзіму, аб дараванні ўсяго патрэбнага для жыцця на чужыне, аб хутчэйшым вяртанні на бацькаўшчыну. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за Украіну, яе народ, за ўсіх, хто праз вайну страціў родных, здароўе, дамы, свой штодзённы хлеб, каб Гасподзь сам абараніў іх, суцешыў, ацаліў і забяспечыў усім неабходным для жыцця. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. За дараванне перамогі народу Украіны, за сканчэнне вайны, за дараванне свабоды беларускаму народу і за пакаянне ўсіх, хто чыніць гвалт, прыгнёт і беззаконні. Скажам усе: Госпадзе, выслухай нас і памілуй. Таксама молімся за ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святым і пачэсным храме гэтым, за тых, хто тут спявае, працаўнікоў, за ўсіх прысутных тут людзей, што чакаюць ад цябе вялікае і багатае міласці. Бо Ты міласцівы, чалавекалюбны Бог, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Памілуй нас, Божа, па вялікай міласці Тваёй, молімся Табе, выслухай нас і памілуй. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Яшчэ молімся за ўпакаенне душ спачылых дзяцей Тваіх, ваяроў слуцкага збройнага чыну і за ўпакаенне душы заўжды памятнай Галіны, Ірэя Васіля, Ганны і Святланы і за выбачэнне ім усякай Валянціны і за выбачэнне ім усякае правіны, вольнае ж і міжвольнае. Каб Гасподзь Бог усяліў душы іх туды, дзе праведныя спачываюць. Міласці Божыя, валадарства нябеснага, адпушчэнне грахоў іх у Хрыста, несмяротнага валадара і Бога нашага, просім. Госпаду памолімся. Божа духаў і ўсякае плоці, Ты смерць перамог, і дыявала пакарыў, і жыццё свету Твайму даў. Сам, Госпадзе, упакой душы спачылых дзяцей Тваіх, усіх ваяроў загінулых слуцкага збройнага чыну, і ўсіх, хто аддаў жыцці свае за свабоду і незалежнасць беларускага народу, за ўпакаенне душы заўжды памятнай рабы Тваёй Галіны, Ірэя Васіля, Ганны, Святланы, Вячаслава, Ганны, заўжды памятнай Валянціны, і ўпакой іх у месцы светлым, у месцы квітнеючым, у месцы спакойным, адкуль уцяклі пакуты, журба і стагнанне, усякае саграшэнне, учыненае імі словам або ўчынкам або думкаю, як добры і чалавекалюбны Бог прабач, бо няма чалавека, які б жыў і не зграшыў, бо Ты адзін толькі без граху, праўда Твая праўда навекі, і слова Тваё ісціна, бо Ты ў уваскрасенні і жыццё і ўпакаенне спачылых дзяцей Тваіх, ваяроў слуцкага збройнага чыну і дачкі Тваёй заўжды памятнай Галіны, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім з беспачатным Тваім Айцом і прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Зноў і зноў у міры Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй, захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб мы пад уладаю Тваёю заўжды хаваныя Табе славу ўзносілі, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды на вякі вякоў. Ніхто са звязаны цялеснымі пажадамі, асалодамі не варта набліжацца да Цябе, служыць Табе, Уладару славы, бо служыць Табе велічна і страшна нават для саміх нябесных сілаў. Але дзеля невымоўнай, нязмернай сваёй любові да людзей Ты, не стаўшы іншым, не змяніўшыся, стаў чалавекам і нашым першасвятаром. І як Валадар усіх свяшчэннадзеяння гэтага служэння пранясення бяскровнай ахвяры даручыў нам. Ты адзін, Госпадзе Божа наш, валадаеш усім на небе, на зямлі, Цябе носяць на херувімскім прастоле, Госпада Серафіму, цара Ізраільскага. Толькі Ты святы, сярод святых спачываеш, Цябе малю, адзінага добрага, заўсёды гатовага выслухаць. Зірні на мяне, грэшнага, нягоднага Твайго слугу, і ачысці мою душу і сэрца ад злога сумлення. І дапусці мяне сілаю святога Твайго Духа, паколькі я надзелены ласкай святарства, стаць перад святым Тваім ахвярнікам і прынесці ахвяру Тваю святую, чыстае цела і пачастукоў. Да Цябе прыходжу, схіліўшы галаву, і малюся Табе. Не адвярні аблічча Твайго святога ад мяне і не адлучы мяне ад дзяцей Тваіх, але зрабі мяне, грэшнага, нягоднага Твайго слугу, годным, каб прынесці Табе гэты дары. Бо Ты ёсць той, хто прыносіць ахвяру, хто прымае, каго ратуе, Хрысце Божа наш, і Табе славу ўзносім разам з Святым Тваім Айцом, з святым добрым жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амінь. Мы, херувімы, вобраз таямнічы выяўляючы, жыватворчы Тройцы Трыстую песню спяваючы, кладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, на цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Ήττα χερουβίμ μυστικώς εικονίζοντες και τη ζωοποιώ τριάδι των τρισάγιων γύμνων προσάδοντες, πασανήν βιωτικήν απαλούμε τα μέρημαν, ως τον βασιλέο των γόλων υποδειξόμενοι τες αγγελικές αοράτους, δορυφορούμενον τάξεσιν, Αλληλούια, Αλληλούια, Αλληλούια. Мы, херувімы, вобраз таямнічы выяўляючы і жыватворчы Тройцы Трыстую песню спяваючы, адкладзем жа зараз усякі жыццёвы клопат, каб на цара ўсіх прыняць, якога нябачна суправаджае анёльская варта. Алілуя, алілуя, алілуя. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Святарства Тваё няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Амінь. Скажы пра прахаджан. Вялікага гаспадара нашага, Всесветнага патрыярха Варфаламея, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Вялебныя мітрапаліты, архіепіскапы, епіскапы, увесь святарскі манаскі чын, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Парафіян, братоў і сясцёр, супольнасці нашае, нашых ахвярадаўцаў, і няхай памяне Гасподзь Бог ва ўладарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Вас і ўсіх хрысціян, няхай успомніць Гасподзь Бог у валадарстве сваім, заўжды, цяпер і заўсёды, на вякі вякоў. Дзякуй вялікі. Дабрашчасны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё і, спавіўшы яго чыстым палатном з духмянасцямі, у новай магіле паклаў. У магіле целам, у пекле ж душою, як Бог, у раі ж з разбойнікам, і на прастоле Ты быў, Хрысце, з Айцом і Духам, усё напаўняючы невыказным, жыццядайнай, за рай прыгажэйшай, сапраўды і за ўсякі хорам валадарскі святлейшай стала для нас, Хрысце, магіла Твая, крыніца нашага ўваскрасення. Добрапрыстойны Іосіф з дрэва зняў пачэснае цела Тваё, спавіўшы яго чыстым палатном з духмянасцямі, у новай магіле паклаў. Зрабі, Госпадзе, добрую ласку Сіёну паводле волі Тваёй, і муры Іерусаліма няхай адбудуюцца, тады мілай Табе будзе ахвяра праўды, прынашэнне ўсеспалення, тады пакладуць на ахвярнік Твой цяльцоў. Дапоўнім малітву нашу Госпаду. За ускладзеныя пачэсныя дары Госпаду памолімся. За святы храм гэты і за тых, што з вераю, пашанай і страхам Божым уваходзяць у яго, Госпаду памолімся. Каб пазбавіцца нам ад усякага гора, гневу, бяды і нястачы, Госпаду памолімся. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Каб увесь дзень быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, у Госпада просім. Анёла міру, вернага настаўніка, ахоўніка душ і целаў нашых, у Госпада просім. Прабачэння і адпушчэння грахоў і правіннасцей нашых, у Госпада просім. Добрага і карыснага душам нашым і міру для свету, у Госпада просім. Астатні час жыцця нашага у міры і пакаянні правесці, у Госпада просім. Хрысціянскага сканчэння жыцця нашага, бязбольнага, непасаромленага, мірнага і добрага адказу на страшным судзе Хрыстовым просім. Усесвятую, беззаганную, найдабраславеннейшую, слаўную Уладарку нашу Багародзіцу і Вечнадзеву Марыю з усімі святымі памянуўшы, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Госпадзе Божа ўсеўладны, адзін і святы, які прымаеш ахвяру хвалы ад тых, што ад усяго сэрца клічуць Цябе. Прымі малітвы і ад нас грэшных, узнесі іх да Твайго святога ахвярніка і дазволь нам прыносіць Табе дары і ахвяры духоўныя за нашыя грахі і памылкі людзей. І палічы нас вартымі знайсці ласку ў Цябе, каб гэтая нашая ахвяра была прыемнай Табе, і каб добры дух ласкі Тваёй спачыў на нас і на дарах гэтых, якія прыносяцца, і на ўсіх людзях Тваіх. Шчодрасцямі адзінароднага Сына Твайго, з якім Ты дабраславёны, з прасвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Мір усім. Галовы нашы, узлюбім адзін аднаго, каб у аднадумнасці вызнаваць. Госпадзе, Гасподзь крэпасць мой, прытулак мой і выратавальнік мой. Амінь. Хрыстос пасярод нас. І ёсць, і будзе. Хрыстос пасярод нас. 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 Хрыстос посреди нас. Хрыстос посреди нас. Хрыстос пасярод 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 нас. Дзверы, дзверы, да мудрасці будзем уважлівымі. Веру у адзінага Бога Айца Усемагутнага, Творцу неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і ў адзінага Госпада Ісуса Хрыста, Сына Божага, адзінароднага ад Айца, народжанага перад усімі вякамі, святло ад святла, Бога ісціннага ад Бога ісціннага, народжанага, не створанага, адзінасутнага з Айцом, якога ўсё сталася, які дзеля нас, людзей, і дзеля нашага збаўлення сышоў з нябёс і ўцялесніўся ад Духа Святога і Дзевы Марыі, і стаў чалавекам, быў распяты за нас пры Понтыі Пілаце, і пакутаваў, і быў пахаваны, і ўваскрэс у трэці дзень згодна з Пісаннем, і ўзышоў на нябёсы, і сядзіць праваруч Айца. І зноў прыйдзе ў славе судзіць жывым і мёртвым, і Яго валадарству не будзе канца. І ў Духа Святога Госпада Жыватворчага, які ад Айца сыходзіць, якому разам з Айцом і Сынам пакланяемся, і якога славім, які гаварыў праз прарокаў. У адзіную Святую, паўсюдную і апостальскую Царкву, вызнаю адно хрышчэнне дзеля адпушчэння грахоў, чакаю ўваскрасення мёртвых і жыцця будучага веку. Амінь. Станьма добра, станьма са страхам, будзем уважлівымі, каб святое прынашэнне ў міры прынесці. Міру ахвяру хвалы. Ласка Госпада нашага Ісуса Хрыста і любоў Бога Айца і супольнасць Святога Духа будзе з усімі вамі. І з духам Тваім. Узвысім сэрцы. Падзякуем Госпаду. А ці жадаеш ты прачытаць пра малітву? Не, я читаю, я потым хачу памянуць гэтых. Ну, я разумею, я зразумеў, да. Належна і правільна Табе пяваць, Табе дабраслаўляць, Табе хваліць, Табе дзякаваць, Табе пакланяцца на ўсякім месцы валадарства Твайго. Бо Ты Бог невымоўны, неспазнавальны, нябачны, неспасціжны, вечна існы, заўжды той самы. Ты адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Ты прывёў нас з небыту ў быццё і ўпаўшых Ты зноў узняў, і неадступна здзяйсняў усё, пакуль нас на неба не ўзвёў, каб падараваць будучае Тваё валадарства. За ўсё гэта дзякуем Табе, адзінароднаму Твайму Сыну, Духу Твайму Святому, за ўсе вядомыя, невядомыя, яўныя і няяўныя дабрадзействы, якія для нас здзейсніліся. Дзякуем Табе і за супольнае служэнне гэтае, якое Ты ад рук нашых прыняць палічыў годным, хаця атачаюць Цябе мноства арханёлаў, безліч анёлаў, херувімы, серафімы, шасцікрылыя, шматвокія, лунаючы, крыляючы. Пераможную песню, спяваючы, усклікаючы, выгукваючы ды прамаўляючы. Святы, святы Госпад сіл. Неба і зямля, поўныя хвалы Тваёй, Гасанна на вышынях. Благаслаўлёны той, хто прыходзіць у імя Гасподняе, Гасанна на вышынях. Святы, святы, з гэтымі дабрашчаснымі сіламі і мы, Валадару Чалавекалюбча, усклікаем і прамаўляем. Святы, усесвяты Ты, адзінародны Твой Сын і Дух Твой Святы. Святы, усесвяты Ты, і слава Твая дзівосная. Ты свет Твой так узлюбіў, што Сына Свайго адзінароднага аддаў, каб кожны, хто верыць у Яго, не загінуў, але меў жыццё вечнае. І Ён прыйшоў і ўсё прамысленне пра нас здзейсніў, і ў ноч, калі быў выдадзены, ці дакладней, калі сам сябе аддаў за жыццё свету, Ён узяў хлеб у свае святыя, беззаганныя і бездакорныя рукі, узнёс падзяку, дабраславіў, разламаў і даў святым сваім вучням і апосталам, кажучы: Прыміце, ешце, гэта цела маё, якое за вас разломваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таксама і чашу пасля вячэры, кажучы: Піце з яе ўсе, гэта кроў мая новага запавету, якая за вас і за многіх праліваецца дзеля адпушчэння грахоў. Таму, памятаючы гэту збаўчую запаведзь і ўсё дзеля нас дзейсненае, крыж, магілу, уваскрасенне на трэці дзень, ушэсце на нябёсы, праваруч сядзенне, другое і слаўнае зноў прышэсце. Тваё ад тваіх, Табе прыносім за ўсё і дзеля ўсіх. Яшчэ прыносім Табе гэта духоўнае бяскроўнае служэнне і просім Цябе, і молім, і ўмольваем. Пашлі Духа Твайго Святога на нас і на прынесеныя дары гэтыя. І зрабі гэты хлеб каштоўным целам Хрыста Твайго. Амінь. А тое, што ў гэтым келіху, каштоўнай крывёю Хрыста Твайго. Амінь. Перамяніўшы Духам Тваім Святым. Амінь. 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 Пакланяемся святым і пачэсным телу і крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Каб яны былі для тых, хто прачышчаецца на цвярозасць душы, для пабачэння грахоў, для супольнасці з Святым Тваім Духам, для паўнаты валадарства нябеснага, для адвагі перад Табою, але на суд і на асуджэнне. Яшчэ прыносім Табе духоўна гэта служэнне са спачылых у веры прайцаў, айцоў, патрыярхаў, прарокаў, апосталаў, прапаведнікаў, евангелістаў, мучанікаў, вызнаўцаў, аскетаў, за ўсякі дух праведны, які ў веры спачыў. Асабліва за ўсе святую беззаганную, найблагаславеннейшую славную владарку нашу, Багародзіцу вечную Дзеву Марыю. Гэта. Лицу, счастливую и найчистейшую, и Мати Бога нашего, почестнейшую за Херувимов, и неформально славнейшую за Серафимов, что не было слова непорушною, на Девую Богородицу Тебе прославляем. За святого Яна, пророка, прадвестника и хрестителя, за святых славных і всевелебных апостолаў, за святого апостола Андрея, якога памяць сёння здзяйсняем, за святого прападобнага Левонція Карповіча, архімандрыта Віленскага, якога ёсць гэтая царква, за ўсіх святых зямлі беларускай і за ўсіх святых Тваіх, праз хадайніцтва якіх наведай нас, Божа. І успомні, Господі, усіх, хто спачыў у надзеі на ўваскрасенне жыццё вечнае. Усіх воінаў слуцкага збройнага чыну і ўсіх, хто аддаў жыцці свае за свабоду і незалежнасць беларускага народу. Успомні, Господі, заўжды памятную дачку Тваю Галіну, Іерэя Васіля, Ганну, Святлану, і дай ім спачын, Божа наш, там, дзе ахіне іх святло аблічча Твайго. Яшчэ шчыра молім Цябе. Успомні, Господі, усіх праваслаўных епіскапаў, якія правільна навучаюць Слово Тваёй ісціны, усіх прасвітараў і дыяканаў у Хрысце і ўвесь святарскі і манаскі чын. Яшчэ прыносім Табе духоўнае гэтае служэнне за ўвесь свет, за святую паўсюдную апостальскую царкву, за тых, хто праводзіць жыццё сваё ў цноце і сціпласці, за дзяржаву літоўскую, улады і воінства яе, за краіну нашу Беларусь і наш беларускі народ, і дай нам, Господі, мірна гаспадарыць на сваёй зямлі, каб мы жылі ў спакоі, лагодна і ціха, з усёй набожнасцю і годнасцю. Сярод першых памяні, Господі, вялікага гаспадара нашага, сусветнага патрыярха Варфаламея, захавай яго для святых Тваіх цэркваў у міры, цэласці, добрай славе, здароўі, даўгалецці, каб ён правільна навучаў слову Тваёй ісціны. І усіх, і усё. Успомні, Господі, горад гэты, у які мы жывём, Літву і нашу Беларусь, і усе гарады і краіны, і тых, хто з вераю жывуць у іх. Успомні, Господі, тых, хто падарожнічае па моры, зямлі і паветры, хто хварэе, пакутуе, хто ў зняволенні, і іх збаўленне. Успомні, Господі, ахвярадаўцаў і дабрачынцаў у святых Тваіх цэрквах, і тых, хто памятае пра ўбогіх, і на ўсіх нас міласці Твае пашлі. І дай нам адзінымі вуснамі, адзіным сэрцам славіць і апяваць усе пачэснае цудоўнае імя Тваё, Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. І няхай будуць міласці вялікага Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста з усімі вамі. І з духам Тваім. Усіх святых памянуўшы зноў і зноў у міры, Госпаду памолімся. За прынесеныя свячоныя дары Госпаду памолімся. Каб чалавекалюбны Бог наш, прыняўшы іх на святы наднябесны і духоўны свой ахвярнік, як водар духмянасці духоўнай паслаў нам боскую ласку сваю і дары Святога Духа, памолімся. Адзінства веры і супольнасці са Святым Духам папрасіўшы, самі сябе і адзін аднаго і ўсё жыццё нашае Хрысту Богу аддамо. Табе мы давяраем усё наша жыццё і надзею, Валадару чалавекалюбны, і просім Цябе, і молім, і ўмольваем, палічы нас вартымі прычасціцца наднябесных Тваіх і страшных таемстваў, гэтай святой духоўнай трапезы з чыстым сумленнем, дзеля адпушчэння грахоў, дзеля выбачэння правінаў, дзеля супольнасці з Духам Святым, для ўспадкавання валадарства нябеснага, дзеля адвагі перад Табою не на суд ці на асуджэнне. І палічы нас вартымі, Уладару, з адвагаю без асуджэння асмеліцца заклікаць Цябе, нябеснага Бога Айца, і прамаўляць. Ойча наш, які ёсць на нябёсах, няхай свяціцца імя Тваё, няхай прыйдзе валадарства Тваё, няхай будзе воля Твая, як на небе, так і на зямлі. Хлеб наш надзённы дай нам сёння, і даруй нам правіны нашы, як і мы даруем тым нам, і не ўвядзі нас у спакусу, але збаў нас ад злога. Бо Тваё ёсць валадарства і сіла, і слава Айца і Сына і Святога Духа, цяпер і заўсёды, і на вякі вякоў. Мір усім. Галовы нашы перад Госпадам схілім. Дзякуем Табе, нябачны Цару, што Ты сваёй невымернай сілай усё стварыў і ў багацці міласці сваёй прывёў усё з небыту ў быццё. Зірні, Госпадзе, з нябёсаў на тых, хто схілілі галовы свае перад Табою, бо яны схілілі іх не перад плоццю і крывёю, але перад Табою, велічным Богам. Дык вось, Валадару, прынесеныя тут дары усім пароўну раздай, кожнаму паводле патрэбы. Будзь з падарожнікамі па моры, зямлі, ў паветры, аздараві хворых, лекару душ і целаў. Ласкаю і шчодрасцямі чалавекалюбствам адзінароднага Сына Твайго, з якім дабраславёны Ты, з усесвятым і добрым і жыватворчым Тваім Духам, цяпер і заўсёды і на вякі вякоў. Зірні, Госпадзе Ісусе Хрысце, Божа наш, з вышыні святога жытла свайго і з пасады славы валадарства Твайго, і прыйдзі асвяціць нас. Ты, які сядзіш з Айцом на вышынях і з намі нябачна тут прысутнічаеш, зрабі нас вартымі, каб Ты сваёй уладнаю рукою даў нам сваё ўсячыстае цела і пачэсную кроў, а праз нас усім людзям. Увага! Святое святым! Дзеліцца і раздаецца ягня Божае. Дзеліцца, але не раздзяляецца, заўжды есца, але ніколі не з'ядаецца. А тых, хто прычашаецца, асвячае. Ісус Хрыстос перамагае. Святога. Веру, Госпадзе, і вызнаю, што Ты сапраўды Хрыстос, Сын Бога жывога, што Ты прыйшоў у свет грэшных збавіць, з якіх першы я. Яшчэ верую, што гэта ёсць само пачэснае цела Тваё і гэта ёсць сама пачэсная кроў Твая. Малюся Табе, прабач мне правіны мае, вольныя, міжвольныя, у словах і ў справах, свядомыя і несвядомыя, і зрабі мяне вартым без асуджэння прычасціцца всячыстых Тваіх таемстваў, Госпадзе, дзеля адпушчэння грахоў маіх, дзеля жыцця вечнага. Амінь. Вячэры Тваёй тайнай. Сёння, Сыне Божы, прычаснікам мне дазволь быць. Бо ворагам тваім я не выдам тайны і не дам табе пацалунка, як Юда, але як разбойнік вызнаю цябе. Памяні мяне, Госпадзе, ва ўладарстве Тваім. Няхай не на суд і не на асуджэнне будзе мне прычасце святых Тваіх таемстваў, Госпадзе, а на ацаленне душы і цела. Амінь. Вось я падыходжу. Вось я падыходжу да святога, да Хрыста несмяротнага Цара і Бога нашага. Святое пачэснае цела Госпада Бога, Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, падаецца мне, Аляксандру Святару, для адпушчэння грахоў маіх і для жыцця вечнага. Амінь. Вось я падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святое пачэснае цела Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, падаецца мне, Георгію Святару, збаўлення грахоў маіх у жыццё вечнае. Амінь. Хрыстос пасярод нас. І ёсць і будзе. Плат не хапае. Вось я зноў падыходжу да Хрыста несмяротнага Цара і Бога нашага. Святой пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста, у жыццё вечнае. Амінь. Вось я ізноў падыходжу да несмяротнага Валадара і Бога нашага, святой і пачэснай крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста прычашчаюсь я, святар Георгій, у збаўленне грахоў маіх у жыццё вечнае. Амінь. У Васкрасенне Хрыстова убачыўшы, паклонімся святому Госпаду Ісусу, адзінаму бязгрэшнаму. Крыжу Твайму пакланяемся, Хрысце, і святое Васкрасенне Тваё апяваем і праслаўляем. Бо Ты Бог наш, акрамя Цябе і не знаем, імя Тваё клічам, прыйдзіце ўсе верныя. Паклонімся святому Васкрасенню Хрыста, бо праз крыж прыйшла радасць усяму свету, заўжды дабраслаўляючы Госпада, апяваем у Васкрасенне Яго, бо дзеля нас крыж перацярпеў, смерцю знішчыўшы смерць. Свяціся, свяціся, Новы Іерусаліме, бо ласка Гасподня цябе азарыла, святкуй сёння, весяліся, Сіёне. Ты ж чыстая, красуй, Багародзіца, дзеля Уваскрасення народжанага табой. О боскі, любы, салодкі твой голас, бо ты не маніў, Хрысце, абяцаўшы быць з намі да веку. Таму мы, верныя, як за якар трымаючыся за цябе, радуемся. О Пасха, вялікая, о Пасха, вялікая, найсвяцейшая Хрысце, о мудрасць і Слова Божае і сіла, дай нам далучацца да Цябе больш дасканала ў нязмрочным дні валадарства Твайго. Амінь. Ложиться. Со страхом Божиим и верою и любовью приступите. Так, крок назад. Благословенный той, кто приходит Крышечку во имя отойдите. Господа. Давай, давай, назад, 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 назад. Господ Мгм. Бог явился нам. Зоран. Так. Зараз, пачакай, знайду для цябе. Што ж це ваше? Кушай. Так, Алесь причається, ти почесно. Все, проходить. Тебе я зараз знайду. Тело и кровь Христова. Кушай. Ням. Все, проходить. Ульяна. Ульяна, обращается, ты почестно. Все, проходим. Домініка. Все, проходь. Кароліна. Каролина прочищается. Кушай. Ням. Все, проходь. Папа. Угу. Ніколай. Николай причащается, ты почестно. Бог наш Иисус Христа. Аминь. Дмитрий причащается, ты почестно. Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Все, проходите. Марина прощается, ты почестно дело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Так, Мария причащается, ты Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Игорь причащается, ты почестно дело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Марина прощается, ты почестно дело крови Господа Бога, Избавца нашего Иисуса Христа. Аминь. Подыхайте. Як вас Як завуць? завуць вас? Вячаслаў. Вячаслаў обращається так пачэсна Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Дзяніс прычашчаецца святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Ірына. Ірына прычашчаецца святых пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Вольга. Прычашчаецца святых пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Ілля. Пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Яна. Яна прычашчаецца святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Андрэй. Андрэй прычашчаецца пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Амінь. Андрэй Андрэй. прычашчаецца святых і пачэсных Цела і Крыві Госпада Бога і Збаўцы нашага Ісуса Хрыста. Алілуя, алілуя, алілуя. Святых Тваіх. Амінь. Збаў Божа. Збаў, Божа, людзей сваіх і дабраславі спадчыну Тваю. Мы бачылі праўдзівае святло, прыняли Духа Нябеснага, знайшлі веру праўдзівую, непадзельнай Тройцы пакланяемся. Дабраславёны Бог наш. Заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амінь. Наполняцца хвалы Тваёй, Госпадзе, каб славу Тваю. Я потом прочищу. Увесь дзень навучацца праўдзе Тваёй. Алілуя, алілуя, алілуя. Станьце роўна, прыняўшы Божыя святыя, усячыстыя, несмяротныя, нябесныя, жыватворчыя, страшныя Хрыстовыя таемствы, належна падзякуем Госпаду. Абарані, збаў, памілуй і захіні нас, Божа, ласкаю Тваёю. Папрасіўшы, каб дзень гэты быў дасканалым, святым, мірным і бязгрэшным, самі сябе і адзін аднаго, і ўсё жыццё наша Хрысту Богу аддамо. Дзякуем Табе, чалавекалюбны Уладару, дабрадзею душ і целаў нашых, што Ты сёння зрабіў нас вартымі быць удзельнікамі Тваіх нябесных і несмяротных таемстваў. Выпрастай наш шлях, умацуй нас усіх у страху Тваім, захавай наша жыццё, кіруй нашымі крокамі, па малітвах і заступніцтве ўсяслаўнай Багародзіцы Вечнадзевы Марыі і ўсіх святых. Бо Ты ёсць свячэнне наша, і Табе славу ўзносім, Айцу і Сыну і Святому Духу, цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. З мірам выйдзем. Госпаду памолімся. Госпадзе, Ты дабраслаўляеш тых, хто Цябе дабраслаўляе, і асвячаеш тых, хто спадзяецца на Цябе. Збаў народ свой, дабраславі ўдзел свой, паўнату царквы Тваёй захавай. Асвяці тых, хто любіць красу дому Твайго, праславі за гэта Божаю Тваёй сілаю. Не пакінь нас, якія спадзяемся на Цябе. Мір свету Твайму дай, цэрквам Тваім, святарам, войску, усім людзям Тваім. Бо ўсякі добры дасканалы дар даецца звыш і сыходзіць ад Цябе, Айца свяцілаў. І Табе славу і падзяку і пакланенне ўзносім. Айцу і Сыну і Святому Духу цяпер і заўсёды і на векі вякоў. Сусветаў, вялікіх сонцаў і сэрцаў. Чым нам нашым пашлі малод, зрабі свабоднай, зрабі шчаслівай краіну нашу і наш народ. Дабраславенне Госпада на вас, Яго ласка і чалавекалюбства, заўжды, цяпер і заўсёды, на векі вякоў. Амін. Слава Табе, Хрысце Божа, надзея наша, слава Табе. Слава Айцу і Сыну і Святому Духу, і цяпер і заўсёды, і на векі вякоў. Амін. Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй, Госпадзе, памілуй. Благаславі. Уваскрэслы з мёртвых Хрыстос, істинны Бог наш, заступніцтва усячыстай сваёй Маці, святых слаўных і ўсяхвальных апосталаў, святога айца нашага Яна Златавустага, архіепіскапа Канстанцінопальскага, святога Лявонція Віленскага, святых праведных Богаайцоў Якіма і Ганны, усіх святых, няхай памілуе і збавіць нас, бо Ён добры і чалавекалюбны. Амінь. Дарагія браты і сёстры, дзякуем вам за гэтую малітву, за нашу літургію. На мінулым тыдні святкаваліся ўгодкі слуцкага збройнага чыну. Гэта у беларускай гісторыі, культуры гэты дзень называецца Днём герояў. І сёння мы маліліся за тых людзей, якія змагаліся за свабоду, якія у бальшавіцкім гэтым руху бачылі вялікую небяспеку як незалежнасці сваёй краіны, свайго народа, так і ўвогуле бачылі такую вялікую небяспеку. І мы ўзгадваем гэтых людзей. З адным з гэтых людзей, ну, не непасрэдна, але я служыў на прыходзе, дзе быў адзін з кіраўнікоў гэтага слуцкага збройнага чыну, быў святаром. Гэта святар Антон Сокал Кутылоўскі, які служыў у Накрышках, дзе служыў я. І я памятаю, вот упершыню так па-сапраўднаму я судакрануўся з гісторыяй слуцкага збройнага чыну, менавіта вывучаючы яго біяграфію. Я цалкам уяўляю, якім было гэтае змаганне, якім яно, здавалось бы, было безнадзейным, але гэта была справа гонару, і людзі сапраўды зрабілі ўсё, што яны маглі зрабіць. Таму вечная памяць ваярам слуцкага збройнага чыну, усім, хто аддаў сваё жыцце за свабоду, незалежнасць беларускага народу. Таксама цяпер пра наступны тыдзень. У нас на чацвёртае прыпадае памяць святой великамучаніцы Варвары, але святкаваць і маліцца Варвары мы будзем у суботу у гэтай каплічцы у Маркучаі. Там будзе лекцыя отца Гінтараса ў музеі Маркучая пра гісторыю праваслаўя у Вялікім Княстве Літоўскім. І потым аб 11 гадзіне, а 12 гадзіне будзе там у каплічцы будзем служыць такі малебен святой великамучаніцы Варвары. Але гэта не адзінае свята на гэтым тыдні. І 6 у пятніцу памяць свяціцеля Мікалая Цудатворцы. І гэта дзень таксама важны ў нашым календары, дарагія бацькі, таты, мамы, усіх, у каго дзесьці ёсць дзеці, не забывайце запрасіць свяціцеля Мікалая, каб ён павіншаваў дзетак. А каб ён прыйшоў, трэба прыйсці на службу, бо тыя, хто на службу не прыходзіць, тых дзеці застаюцца без падарунка. Так што 6 у пятніцу мы будзем служыць, ну, як уже ў нашай такой традыцыі, вячэрнюю літургію. Вось, і вечарам, да, будзем святкаваць памяць свяціцеля Мікалая. І да, усіх запрашаем. Добра. Што яшчэ трэба сказаць? Можна Можа, сказаць, што ў пятніцу вечара гэта бонус. Вось у 6 вечара літургія, потым выходзіш у горад і ўжо, ну, ты ў цэнтры. Да. Вось. Ага, вот што яшчэ. Яшчэ я хацеў павіншаваць. Сёння тры віншаванні ў нас. Па-першае, мы віншуем нашых Андрэяў. Ну вось пачнём з Андрэя найстарэйшага. Вось. Я положу. Да, Андрэй, беларускі малітоўнік табе. Я старший? Да. Я думал, что я сам старший. Не. Есть просто маладзейшыя, да. Так што віншуем з днём анёла, няхай апостал Андрэй цябе ахоўвае і падтрымлівае. Так, яшчэ ў нас маладзейшы Андрэй. Да, гэта антыкварыят, дарэчы, да. Так што, Андрэй, абодва Андрэі, вы адносна нядаўна далучыліся да нашай грамады, але, ну, вельмі радасна з вамі заўсёды бачыцца, маліцца. І вы прынеслі з сабою нейкія такія новыя імпульсы жыцця нашай грамады, так што Гасподняе вам дабраславенне. Вось. І яшчэ сёння, учора святкавала дзень нараджэння наша пеўчая, прыгожая дзяўчынка такая, Яна, дзе яна? Яна ўжо пайшла. Так, пакуль яна пайшла, я хацеў яшчэ. А, так, добра, потым. Дарагая Яна, дзякуй табе, што ты спяваеш, што ты разам з намі там дапамагаеш і сталы накрываць, і увогуле заўсёды радасна і прыемна цябе бачыць. Вось няхай табе, вот я усім гэтым іменіннікам толькі па кніжцы падарыў, гэта малітоўнік, калі што, зможаш малітвы чытаць. Але я табе хачу падарыць і такую выразаную ікону вастрабрамскую. Няхай Прасвятая Багародзіца заўсёды цябе ахінае сваім пакровам і дапамагае ва ўсіх тваіх справах. Ну, каб галоўнае радасна жылося, бо там усе гэтыя школьныя стрэсы, перажыванні, Яна, павер, все гэта не мае значэння, галоўнае, каб ты была радасная і шчаслівая. Прасвятая Багародзіца, дабраславі нашу Яну. Трымай. Спасибо большое. Так, ну што, здаецца, ўсё сказаў, што хацеў сказаць. Пра скарбонку. Да, пра скарбонку, калі ласка, калі маеце што там, якую капейчыну, то палажыце, будзем вельмі удзячныя. На гэтым тыдні да нас заходзіла адна спадарыня, ахвяравала нам крышку грошай. Вот, так што таксама вот, з чым мы самі не спраўляемся, тое Господь заўсёды пасылае нейкіх людзей, хто дапамагае. Але гэта не повод. Да, повод. Не. Падыходзьце да, так, і ўсіх запрашаем да сталу. Усіх запрашаем да сталу. Да сталу.